Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі зярняткі. З вами знову Смешка і час казки. Параходик. Ці ведаеш ты, дзе зімой жывуць рачныя параходзікі? Яны сумуюць аб добрым леце ў ціхіх бухтах і гаванях. І вось аднойчы такі параходзік да таго быў засумаваў, што запамятаваў, як трэба гусці. Прыйшло лета, але параходзік так і не ўзгадаў, як трэба гусці. Паплыў ён уздоўж берага, сустрэў шчанюка і пытаецца: «Ты не ведаеш, як трэба гусці?» «Не», – адказаў шчанюк, – «я брашу. Хочаш навучу? Гаў, гаў». Што вы, калі я буду казаць «гаў, гаў», все пасажыры разбягуцца. Паплыў параходзік далей. Сустрэў парсючка і пытаецца: «Можа, вы ведаеце, як трэба гусці?» «Не», – адказаў парсючок, – «я ўмею рохкаць. Хочаш, навучу? Хруп, хруп». «Ой, што вы!» – спужаўся параходзік. «Калі я буду казаць хру-хру, усе пасажыры зарагочуць». Так і не навучылі яго шчанюк з парсючком гусці. Пачаў параходзік у іншых пытацца. Рудое жарабя сказала «І-го-го», а зялёная жабянятка «квак, квак, квак». Зусім параходзік зажурыўся, уткнуўся носам у бераг і засоп. Ды раптам бачыць, сядзіць на ўзгорачку маленькі хлопчык і сумуе. «Што з табой?» – запытаў параходзік. «Ну ды вось», – кінуў хлопчык, – «я маленькі, і мяне ўсё вучаць і вучаць, а я нікога не магу навучыць». «А, калі ты не можаш мяне хоць чаму-небудзь навучыць, ну тады навошта мне ў цябе пытацца?» Параходзік выпусціў задумлівае воблачка дыму і сабраўся ўжо плыць далей, як раптам пачуў: ду-ду-ду. «О, здаецца, нешта гудзе», – прамовіў ён. «Так», – адказаў хлопчык, – «калі мне сумна, я заўсёды граю на сваёй дудачцы». «Здаецца, я ўзгадаў», – зрадаваўся параходзік. «Што ты ўзгадаў?» – здзівіўся хлопчык. «Я ведаю, як трэба гусці. Ду-ду-ду. І гэта ты навучыў мяне». І сумны хлопчык весела засмяяўся. А параходзік загудзеў на ўсю раку: ду-ду. І ўсе хлопчыкі ды параходзікі на рацэ адказалі яму: ду-ду.
Канец. І гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!